зігуючы маск, які разляцеўся як гарачы піражок па ўсіх соцсетках. Палітыка змянілася, і нам трэба падлізнуць. Рэкламная калабарацыя з Трампам. І ніхто ўжо не гаварыць пра там кошты на яйкі. Проста палітыка, у якой вось выключна мільянеры ўдзельнічаюць, штосьці там дзеляць, лабіруюць. Дзякуй, Трамп, табе за ўсё. Вітанкі, сябры! Гэта ласкатухі і наша новая рубрыка «Лепш за плёткі». І з вами Воля і Яна. Вітанкі. Па-першае, мы вельмі удзячныя ўсім, хто паглядзеў першую наш выпуск і пакінулі нам шмат прыемных каментароў, што вам было цікава, карысна. Дзякуй вам за пытанні, якія вы нам пакінулі пад мінулым відэа, і мы абяцалі, што мы адкажам на гэтыя пытанні у наступным нашым відэо, таму даглядзіце гэта відэа да канца, і мы адкажам на пытанні з папярэдняга відэа. І пакідайце таксама пытанні, якія у вас узніклі падчас прагляду гэтага відэа. Ну што, пачнем. Сёння з Янай мы выбралі тэму, якая вельмі актуальная у Амерыцы. Конечно, не такая гарачая, як зігуючы маск, які разляцеўся як гарачы піражок па ўсіх соцсетках, але таксама гэта новыя новаўвядзенні, якія зрабіла Мета у Фейсбуку, у Інстаграме, і таксама, што там адбываецца з тыктокам у Амерыцы. То яго баняць, то не баняць, таму мы з Янай разабраліся і вырашылі вам распавесці. З якой тэмы мы пачнем? На мне тэма, што там Мета памяняла. Не толькі ў Інстаграме і Фейсбук, яшчэ і Threads. І сярод таго, што важна адбылося, больш не будуць выкарыстоўвацца сервісы праверкі фактаў. Да гэтага выкарыстоўваліся вось як бы эксперты у нейкіх тэмах, каб пачысціць, пацэнзурыць нейкія допісы, каб забараніць іх, каб людзі не бачылі іх. Ну, карацей, было шмат цэнзуры, якая пушылась з боку як бы экспертаў так званых. Зараз замест гэтага будзе, груба кажучы, такая анархія, ўсё дазволена, практычна ўсё дазволена, апроч там тэрарызму, сексуальных там гвалту, паўсюд наркотыкаў. Ну, карацей, вельмі такія сур'ёзныя рэчы. Замест вось гэтых праверачных сервісаў будуць выкарыстоўвацца так званыя нататкі суполак. Замест гэтых праверачных фактаў ад арганізацый і экспертаў самі людзі, якія глядзяць вось гэтыя допісы, будуць надаваць інфармацыю і мадэрацыю рабіць. Ну, то бок, для мяне гэта гучыць як быццам бы нешта а-ля слоўнік супраць Вікіпедыі, што вось вам воля, каментуйце, сварыцесь, там прыходзьце да нейкай аднаго пункта гледжання, супраць вось у нас эксперт, вось вам слоўнік, все мы вызначылі, все праверылі, вось карыстайся. І гэта была палітыка такая, прыйшла пасля таго, як яны некалькі там год была палітыка, што мы будзем вось так вось цэнзурыць, і да таго дайшло, што там занадта шмат цэнзуры, занадта шмат там у Фейсбуку людзей, якія за невінныя допісы як бы банілі, блакавалі аккаунты. Ну, карацей, вельмі шмат ад карыстальнікаў было водгука негатыўнага, што там ужо за ўсё проста зацэнзурылі, заблакавалі. І вось яны вырашылі, што ўсё, хопіць, давайце пераходзім на штосьці, што пазаімствавалі у X, у так званага блога Твіттера. Типа гэта вось новая такая праява свабоды выказвання. Многія кажуць, што ніякая гэта не свабода выказвання, што гэта зараз будзе вось вельмі плохо ад гэтага. Ну, паглядзім, маё меркаванне, што будзе спачатку кепска, а потым будзе лепш. Ну, а ты верыш у матывацыю, што вось так нечакана перад інаўгурацыяй Трампа раптам адмянілі факт, перад прэзідэнцтвам Трампа адмянілі факт-чэкінг, і так супала, проста так супала? Ці ты думаеш, гэта нейкая мэтанакіраваная, як ёсць тэорыя сярод такіх людзей, як я, што гэта мэтанакіравана, каб вось, ну, Маск купіў Твіттер, каб Трамп перамог, і там всю прапаганду прарасейскую пусцілі, і за якую заўгодна. То зараз вось гэта робіць Фейсбук, каб там падлізнуць Трампу.
Ну, слухай, я не хочу спекуляваць, але я насамрэч знайшла, што вось казала віцэ-прэзідэнт отдел кадраў Human Resources Джилл Гейл сказала, што афіцыяльная прычына, што legal, перакладаю на англійскую і чытаю аднаразу. Legal and policy landscape surrounding diversity, equity and inclusion efforts in the United States is changing, and so our policy is changing. Грубо кажучы, палітыка змянілася, і нам трэба падлізнуць, як ты сказала. І гэта як бы сярод таго, што і як бы адбываецца вось праектам 2025, што ўсё, diversity, inclusion, вось гэта разнастайнасць, роўнасць і інклюзіўнасць да пабачэння. Яны як бы прыклады даюць, што можна, што нельга, не тое, што яны дазваляюць там пагражаць ці там неяк вельмі негатыўна выказвацца. Не, яны як бы дазваляюць дыскусію на пэўныя тэмы, але яны не забараняюць, яны дазваляюць дыскусію, што вось пэўная група ці суполка людзей паводле гендара, расы могуць быць там дзіўныя ці неправільныя, ці там нешта такое негатыўна казаць пра цэлую суполку, але вось нейкія там асобным людзям нельга ўжо казаць вось пагрозы. Ну, агулам падаецца, што хай лепей людзі самі ўсё ж такі разбіраюцца, хаця і не дужа добрага меркавання большасці людзей, як яны там самі разбяруцца. Спачатку будзе, думаю, кепска, але можа быць гэта лепш, чым на нейкіх экспертаў. Таму што, як самі вось у мета сказалі, што эксперты таксама маюць вось гэты перадузятасць і палагацца на маленькую колькасць людзей з перадузятасцямі можа быць не зусім надзейна ў параўнанні з вось вялікай выбаркай усіх людзей з самымі рознымі вось гэтымі перадузятасцямі. Але вось вот это вот супадзенне, што прямо перад прэзідэнцтвам Трампа вось гэты факт мяне менавіта як бы узрушыў, вось раз'юшыў і гэтак далей. Ну, яны яшчэ там сярод іншых уводзін, яны будуць, груба кажучы, даваць больш палітычнага кантэнту. Ужо непасрэдна, як бы, як ты кажаш, пасля вось прыхода Трампа. Да гэтага яны, як бы, можна сказаць, абмяжоўвалі палітычны кантэнт, а зараз усё ў тваіх руках. Там, калі ты падабайнічаеш, калі ты там назіраеш вось відэа пра палітычнае нешта, захоўваеш, падпісваешся, то ўсё, ты як бы ўжо будзеш глядзець. Хаця і дагэтуль я вось праверыла, там вось ёсць у наладах, ты можаш выбіраць, які ўзровень ты хочаш палітычнага і чуллівага кантэнту глядзець. На поўніцу, каб табе ўсё паказвалі, або ўсё ж такі ты хочаш абмяжоўваць прагляд вось нейкіх там, не ведаю, войнаў ці нейкага кантэнту такога шакуючага. Ну, паводле сваіх уласных вось жаданняў яны будуць больш арыентавацца на гэта. А да гэтага было больш як абмежаванне, што давайце не будзем сунуцца ў палітыку, давайце будзем больш абмяжоўваць. Вось, ну зараз будзе трошачку больш кантэнта. Але агулам яны кажуць, што там усяго 3% кантэнту на іх платформах палітычнага. Так што не чакайце, што прям вось вы пачнеце там глядзець. Самае галоўнае, вось як філасофскі, што адбылося, такі рух у бок, што людзі вырашайце, што вы ўвогуле хочаце, і паказвайце гэта нам. Больш вось удзелу вось гэтых нататках грамадскіх, што там пра кожны пункт. Гэта значыць, што людзі самыя актыўныя будуць там нешта пісаць, казаць, калі ты нічога не пішаш і маўчыш, значыць вырашыць нейкі агульны пункт гледжання тыя, хто будуць актыўныя. Для мяне гэта як бы даць больш людзям волі. Але наколькі гэтыя людзі скарыстаюцца воляй, таксама незразумела. Ну, гэта вось толькі адзін пункт таго, што змянілася. Так, давай наступныя. Будуць з гэтага моманта маюць права карыстацца любой інфармацыяй пра цябе і тым, што ты посціш, і інфармацыю з твайго дэвайса, калі ты не забараніў, не абмежаваў нічога.
і нават доступ да тваіх фотак, відэа, калі ты даў доступ да сваіх вось усіх гэтых фотак і відэа, каб паляпшаць штучны інтэлект мадэлі. Як яны будуць карыстацца гэтымі паляпшэннямі? Зараз скажу некалькі пунктаў. Паляпшаць прадукты для рэкламы і рабіць іх больш персаналізаванымі. Ну, то бок, вось, яны могуць па факту, калі ёсць доступ, глядзець фатаграфіі, якія вы зрабілі, і на падставе гэтага даваць рэкламу. Вось у гэты момант я катэгарычна супраць, таму што шмат людзей па змоўчанню не будуць ніякія налады мяняць, і яны будуць як бы з адкрытымі вось сваімі ўсімі рэсурсамі для таго, каб нехта ім прапанаваў нейкую рэкламу. Я не думаю, што большасць людзей хочуць, каб карысталіся інфармацыяй і для таго, каб ім нешта прадаць. Якую інфармацыю могуць збіраць? Паміма таго, што ўсё абсалютна, што вы публікуеце, мы публікуем, гэта яны могуць выкарыстоўваць у сваіх вось мэтах. Інфармацыю, якія ў вас аплікацыі працуюць, як часта, колькі гадзін, хвілін у адкрытым ці фонавым рэжыме. Фатаграфіі, якія калі былі зроблены і дзе, у якой лакацыі. Інфармацыю пра вось гэтай cookies, на якія сайты вы хадзілі, таму што вы заўсёды заходзіш на сайт і натыкаеш прыняць cookies. Ну, то бок уся інфармацыя, што вы там браўзілі і як доўга. Ну, карацей, усё абсалютна, што мы будзем рабіць, будзе вядома, і яны будуць гэтым карыстацца у меце, інстаграме, каб палепшыць наш экспірыенс, наш досвед карыстання гэтымі прадуктамі. Ну, я асабіста ўжо пачала праз гэтыя шматлікія налады прахадзіць, каб абмяжоўваць доступ. І добра, што гэта ёсць. Але па змоўчанню вось дзверы вашага тэлефона будуць адкрыты. Дарэчы, Яна, ці чула ты пра такой праект, які называецца Liberty Project? Не чула. Project Liberty. Не. Вось, дарэчы, цікава, што я калі гатавалася да гэтай гутаркі, адзін з яго заснавальнікаў лічыцца з тым, хто хоча набыць TikTok з тых людзей. І я така думаю, што за Project Liberty? І я залезла, даволі цікавая інфармацыя пра яго, але не ведаю, так як я ніколі не чула, я не ведаю, наколькі гэта, ну, як бы, ён ок ці не ок. Карацей, Project Liberty – гэта ініцыятыва, якую запусціў Фрэнк Маккорд, амерыканскі бізнесмен, і мэтай праекта з'яўляецца стварэнне больш справядлівай і празрыстай сістэмы кіравання ў інтэрнэце, дзе дадзеныя карыстальнікаў не выкарыстоўваюцца ў камерцыйных мэтах без іх згоды. Ён хоча стварыць дэцэнтралізаваную інфраструктуру інтэрнэту, якая дазваляе вярнуць кантроль над персанальнымі дадзенымі карыстальнікам. Я, шчыра кажучы, так як не праграміст, я не ведаю, што і як гэта магчыма, але вось это выглядае як альтэрнатыва таму, што ты толькі што распавяла. Ну, дэцэнтралізацыя. Я таксама не праграміст, я не ведаю, як, але гучыць вельмі крута насамрэч. Таму што вось ведаць, што ўсе людзі па змоўчанню будуць даваць інфармацыю такую неабмежаваную практычна адной какой-то кампаніі, як Мета, і проста тым фактам, што яны карыстаюцца гэтай аплікацыяй, яны даюць дазвол на выкарыстанне іх прадуктаў, ну, гэта вельмі так напружвае. Агулам, паніжаецца ўзровень вось гэтай палітыкі, накіраванай на роўнасць, інклюзіўнасць і справядлівасць вось паміж гендарамі, расамі, там всякім вось гэтым. Паніжаецца, гаварыце больш вольна, мы не будзем вас абмяжоўваць. Гэта першае. Другое, вось гэта збор дадзеных для трэніроўкі штучнага інтэлекта. І трэцяе, больш палітычнага кантэнта, больш палітычнага кантэнта. Вось.
Ну, дзякуй, Яна, за то, што расказала нам пра змены. Мне падаецца, вось калі такіх звычайных абывацеляў, карыстальнікаў, можа, людзі і не задумваюцца, ім як бы, о, мы далёка ад усяго гэтага, але мне падаецца, у перспектыве гэта можа не адчувальна, але можа закрануць асабліва вось этот доступ да асабістых дадзеных, можа закрануць кожнага. Я думаю, што беларусаў не моцна зачапіла тое, што адбываецца ў ЗША з тыктокам, але амерыканцаў даволі шмат абмяркоўвалі, тому што амерыканцаў, ну, па-першае, шмат жыхароў і ўвогуле 170 мільёнаў карыстальнікаў тыктока. Я спачатку так агулам пра TikTok раскажу, каб вы разумелі. Ён быў заснаваны ў 2016 годзе кітайскай кампаніяй ByteDance. Ну, не зусім TikTok, а прататып TikTok на кітайскай аўдыторыі, і ён стаў настолькі папулярным у Кітаі, што яны вырашылі ў 2017 пераназваць яго TikTok і запусціць на ўвесь сусвет. Дарэчы, сябры, напішыце, як вы кажаце па-беларуску, TikTok ці TikTok, потому што я кажу TikTok, не ведаю, як правільна. Вось, у 2017 тым жа годзе ByteDance набыла амерыканскую платформу Musical.ly, якая таксама спецыялізавалася на вось гэтых кароткіх відэа, была папулярная ў ЗША, і ўжо ў 2018 годзе яны аб'ядналіся, і вось з'явіўся той TikTok, якога мы ведаем яго зараз. Ну і зразумела, што ён там рос, усе гэты бум, ён заўсёды быў у топе самых спампоўваемых аплікацый App Store і Google Play, і мільёны карыстальнікаў па ўсяму свету ім карыстаюцца. Пра саму кампанію ByteDance, яна кітайская, і офіс знаходзіцца ў Пекіне, ў Кітаі, заснаваная на кітайцам, але яны зрабілі потым такая сістэма, што гэта ByteDance, яна валодае некалькімі такімі аплікацыямі і мае як бы дэцэнтралізаваную мадэль кіравання. У кожнай з гэтых аплікацый ёсць свой яшчэ кіраўнік, свой CEO. І вось CEO TikToka па-беларуску, ну, напэўна, яго імя будзе гучаць як Шоу Зычу. Ён, насамрэч, не кітаец, ён з Сінгапура, і многія яго я не ведаю. Я, напрыклад, бачыла шмат відэо з ім у мінулым годзе, калі праходзілі слуханні ў судзе ў ЗША наконт гэтага TikToka, і яго там все пыталіся, ці ёсць яго кітайскае грамадзянства. Ён казаў, што не, я з Сінгапура, а потым яго пыталі, а як вы адносіцесь да кітайскага ўрада? Ці прызнаеце вы, што ён аўтакратычны, там, недэмакратычны, на што ён казаў, што ну, я не магу зараз так негатыўна выказвацца супраць адной з самых уплывовых дзяржаў у свеце, і, карацей, зліваўся. Не казаў нічога дрэннага пра кітайскі ўрад. У 2020 годзе пачалася хваля з розных краін свету, якія казалі, што тое, што кітайскі ўрад датычны неяк да TikToka, што гэта небяспечна. Вось, і ў Індыі TikTok увогуле забаронены. У ЗША вось самае цікавае зараз пачынаецца. У 2020 годзе ніхто іны, як прэзідэнт Дональд Трамп, прапанавіў забараніць TikTok. І сказаў, што гэта пагроза нацыянальнай бяспекі, потому што Кітай лічыцца галоўным ворагам ЗША. Там у Расіі, конечно, можа, думаюць, што там все амерыканцы толькі думаюць пра Расію, Расія галоўны вораг. Насамрэч, Кітай галоўны вораг ЗША, таму вось трэба забараніць TikTok. І ён пачаў гэта. Потым, калі прыйшоў Байден у 2021 годзе, нібыта гэтая хваля спала, але ў 2024 годзе ізноў паднялі гэта пытанне. У Кангрэс і ў Сенат прапанавалі законапраект, які прапаноўваў ці забараніць TikTok увогуле ў ЗША, ці зрабіць так, каб ён быў прададзены камусьці з амерыканскіх бізнэсоўцаў, там, уладальнікаў. Таксама гэта было зроблена чаму ў 2024, таму што яны сказалі, што нібыта там прапалесцінская прапаганда ёсць у TikTok, і вось гэта таксама нацыянальная небяспека ЗША ў камбінацыі з тым, што кітайскі ўрад уплывае. І гэтыя ўсе А як гэта ўсё ж такі гэта пра валоданне Кітаем дадзеных амерыканскіх грамадзян і ўплыў Кітая на розум амерыканцаў, ці гэта ўсё ж такі пра палесцінскія погляды ў саміх амерыканцаў на платформе TikTok?
Ну вось не Як ведаю, такая была безатрэсна. фармулёўка нацыянальная небяспека і пра Palestinian biased, што вот паштурхнула амерыканскіх палітыкаў зрабіць гэты законапраект. Ён вельмі паспяхова прайшоў праз галасаванні ў кангрэсе. Ён быў двухпартыйны. Увогуле ў ЗША вельмі часта такая сітуацыя, што, напрыклад, нейкі закон прапаноўваюць рэспубліканцы, і дэмакраты там спецыяльна не галасуюць за яго. Наадварот, калі дэмакраты хочуць нейкі закон прапіхнуць, то рэспубліканцы прынцыпова будуць супраць. Тут проста ён унісон з абедзве партыі з вялікай перавагай. Яны прынялі гэты законапраект. Ён тут же пайшоў на подпіс Байдену. Ён падпісаў, што TikTok трэба ці прадаць, ці забараніць. Увесь травень там і ўсё лета шлі суды, тому што і сам TikTok, і карыстальнікі TikToka падалі ў суд і сказалі, што гэта супярэчыць свабодзе слова і вот этому First Amendment. І пасля доўгіх судоў, дарэчы, Верхоўны суд, ось літаральна у гэтым ужо годзе, у студзені, сказаў, што няма ніякага супярэчання свабоды слова, што гэты законапраект застаецца ў сіле, што TikTok трэба забаніць і прадаць. Пасля перамогі Трамп уже цалкам памяняў сваё меркаванне. У 2020 годзе ён быў супраць TikToka, тут ён сказаў, што ай-яй-яй, да, свабода слова парушаецца, бедны TikTok, save TikTok, тое самае пачаў пісаць Маск у сваім экс у соцсетках, што трэба выратаваць TikTok. І калі TikTok усё-такі уступіў у сілу гэты закон і яго забанілі 18 студзеня увечары, то там з'явілася такое цікавае паведамленне. Там было напісана: прабачце, TikTok забаронены, але мы спадзяемся, што ў супрацы з прэзідэнтам Трампам мы зможам аднавіць і там TikTok. Ну і праз 14 гадзін TikTok быў адноўлены, і таксама было паведамленне: дзякуй там дзякуй, Трамп, табе за ўсё. Карацей, выратаваў TikTok Трамп, ачапынулася. І калі ўжо пасля сваёй інаўгурацыі ён пачаў падпісваць все законапраекты, то адным з іх быў, што ён працягвае вось гэта працу TikToka яшчэ на 75 дзён. І падчас гэтых 75 дзён канчаткова вырашацца, ці ён будзе забаронены, ці ён будзе прададзены. То бок цалкам адмяніць гэты бан ён не можа, таму што гэта ізноў трэба, каб гэта ўсё прайшло праз галасаванне ў кангрэсе і сенаце. То бок усе гэтыя людзі, 300 там чалавек і болей, якія галасавалі за забарону, то бок яны павінны рэзка памяняць сваё меркаванне і перагаласаваць, што, кажуць, гэта як бы нерэальна. Вось. А хутчэй за ўсё яго проста прададуць, і Трамп там уже апрацоўваў гэтага CEO TikToka, запрасіў яго да сябе на інаўгурацыю. І таксама некалькі месяцаў таму кітайскі ўрад нават зрабіў нейкую заяву, што ён не супраць, каб TikTok набыў Маск. То бок, як сказала адна моя сяброўка ў інстаграме, што ўсё гэта ось гульні, то я забараняю TikTok, то ён бан, то анбан. Гэта была проста рэкламная калабарацыя з Трампам, адзін аднаго папіярылі. Вось, і хутчэй за ўсё яго Маскі купіць, але сярод у соцсетках ходзяць вось такія чуткі, што 4 патэнцыйных пакупніка, сярод якіх Маск ці Містер Біст, гэта вядомы ютубер, мільёны вельмі багаты, з мільёнамі падпісантамі, але таксама з такой трохі падмытай рэпутацыяй, супраць яго там апошні час нейкія судовыя справы, у харасменце, і усякіх там вось яго абвінавачваюць. Наступныя двое людзей, якіх я не ведала да гэтых, пра аднаго з іх я казала, гэта вось гэты уладальнік Project Liberty, Фрэнк Маккорд, і таксама вядучы Shark Tank Кевін Оліры, якога таксама я не ведаю, нейкі бізнесовец, карацей. Вось, што нас чакае, таму не ведаю, што будзе, але хутчэй за ўсё думаю, што Маск яго набудзе. Што ты думаеш? З аднаго боку яны кажуць, што хвалююцца, што дадзеныя будуць у Кітае, што Кітай будзе уплываць, кіраваць поглядамі амерыканцаў праз сваю платформу, праз рэкамендацыі. А з іншага боку, калі гэтым жа самым будуць кіраваць нейкі прыватны бізнес, той жа Маск, гэта як бы окей. Для мяне, як простага чалавека,
Абое варыянты не окей. Не амерыканскі алігарх, які спрабуе стварыць як бы манаполію, у Маска вось гэты X, і калі TikTok перакупіць будзе. А другі варыянт, што вось Мета кіруе другім, як бы сацыяльнымі сеткамі. Чамусьці калі пра Расію кажам, мы называем алігархія, а калі пра Амерыку, не, гэта проста Ілон, проста палітыка. Проста палітыка, у якой вось выключна мільянеры ўдзельнічаюць, штосьці там дзеляць, лабіруюць, і ніхто ўжо не гаварыць пра там кошты на яйкі, таму што яны гэтыя яйкі, я не ведаю, калі яны апошні раз хадзілі ў краму самі і бачылі кошт яек. І гэта проста ўвогуле не іх узровень кіравання бюджэтамі гэтыя яйкі. Просто бачыш, што ўсіх іх клопат гэта вельмі штучны. Насамрэч ніхто ні пра кого не клапоціцца, а ўсё, што яны клапоцяцца, гэта вось гэтыя палітычныя гульні тронаў, і хто больш за ўсё заробіць грошай. І вось гэта просто, і я не ведаю, як людзі не могуць прасачыць гэтую логіку. Тут Трамп супраць, калі гэта была там выгадна, карысна яму, ён быў супраць TikTok, ён выступаў за бан, тут раптам ён уже ратуе TikTok. То бок гэта настолькі відавочна і штучна ўсе гэтыя гульні, што калі людзі гэтага не бачаць, мяне гэта засмучае. І таксама у Амерыка алігархія таксама, калі вы паглядзіце, яна заўсёды ўплывала на любы ўрад, і на дэмакратычны, і на рэспубліканскі ўплывалі людзі з грашыма. А зараз, калі ў ўрадзе Трампа, там я не ведаю, колькі яго там палова яго кабінета міністраў гэтых, гэта вельмі мільярдэры, не то што мільянеры, мільярдэры. І гэтыя мільярдэры будуць вырашаць праблемы гэтых магаўцаў, якія сядзяць пасярод Алабамы і не могуць купіць яйкі. Гэта смешна, come on, people. Так. Яны проста вось гэтую гутарку пра дэмакратыю і гутарку пра хваляванне за простых людзей уключаюць, калі выгадна. Мне такое адчуванне, што Трамп там проста дамовіўся ўжо з гэтымі кіраўнікамі TikTok атрымаць нешта з гэтай ўсёй гісторыі, і таму ўжо ўсё, меркаванне ўжо памянялі, стратэгію, гаварым ужо, што мы тут ратуем свабоду слова амерыканцаў, і TikTok застанецца. Што, сябры, на гэты у нас усе навіны пра TikTok, пра Мета і што нас чакае у будучыні. Таксама анансуем вам, што хутка у нас будзе больш пра штучны інтэлект і пра тэхналогіі. Хутка выйдзе гутарка, таму падпісвайцеся на нас, катухі, каб не прапусціць. І, напэўна, давай адкажам на пытанні, якія нам задалі пад минулым выпускам, які мы рабілі пра навуковыя навіны і факты, якія нас зацікавілі. І я расказвала пра кляшча Демадекса. Ось тут будзе спасылачка, дзе можна будзе паглядзець гэтыя відэо, і спыталіся у каментарах, што рабіць з гэтым кляшчом. Таму што мы з Янай распавялі, што ён жыве ў кожнага чалавека, і калі яго мала, то ён, все нормально, гэта бяспечна, а калі яго зашмат, то гэта выклікае там нейкія ўжо наступствы. І вось якую інфармацыю я знайшла яшчэ, што якім фактарам становіцца тое, што яго ўжо зашмат становіцца у вас на скуры. Гэта людзі з слабым імунітэтам, людзі, у якіх oily skin, гэта якая тлустая кожа, тлустая скура, так, вось, да. І людзі, у якіх ужо ёсць такія захворванні скуры, як розацея, ці дерматыт, ці экзема склонныя людзі. Вось у гэтых людзей ёсць рыск, што ў іх развядзецца гэтых кляшчоў Демадексаў вельмі шмат. І якія сімптомы, тады яны будзе, гэта скура будзе чырвоная, будуць такія акны на скуры, яна будзе часацца моцна, асабліва вакол вачэй, і на павейках будзе такое раздражненне. І як з гэтым змагацца? Па-першае, трэба пайсці да касметолага, таму што, каб выявіць, гэта нейкая іншая прычына, ці то, што вас клапоціць, вось гэта менавіта гэтыя кляшчы Демадексы, і ад іх ёсць спецыяльны крэм. Ён менавіта гэты крэмаў для розацеі, метронідазол. І таксама кажуць, што калі проста умывацца нейкай падхадзячай для вашай скуры умывалкай кожны дзень, то гэта можа трымаць гэтую папуляцыю Демадексаў пад кантролем.
Вось такі я адказ знайшла. Воля, можна папраўку невялікую? Не да касметолага, а да дэрматолага. Касметолаг гэта я лічу як медсястра, якая выконвае працэдуры паводле вось алгарытма. Яна не лечыць вось гэты дэмакатоз, я забылася, як завецца, але вось Мгм. ёсць назва медыцынская, калі шмат у цябе вось гэтых клешчоў на скуры. Да, прабачце, Дэрматолага. дзерматолага. Мгм. Яшчэ адным пытаннем у нас была пытанне пра той факт, які распавяла Яна, пра чырвонае мяса і што яно ўплывае на дэмэнцыю уже ў сталым узросце. І такое вось наступнае пытанне было. На дадзены момант мяне хвалюе тое, у курыным мясе шмат гармонаў і антыбіётыкаў. Яны ёсць і ў іншым мясе, але ў курыным больш. І вось гэтыя рэчывы ўплываюць на тое, што дзеці гарманальна сталеюць раней, чым закладзена прыродай. Як думаеце, праўда ці не? Тое, што вось у курыцу коляць гармоны, а, і антыбіётыкі, гэта ўсё вельмі рэгулюецца, прынамсі ў Амерыкі, там FDA. І ўвогуле пасля таго, як курыца яе ўжо ўсё гэта ператравіла, метабалізавала, гэтыя прадукты, іх не застаецца практычна ў вось гэтым мясе. Гэта па-першае, то бок гэта рэгулюецца. І сказаць, што о, можа ёй толькі ўкалолі і раптам да мяне мяса трапіла, ну можа, магчыма, гэта як бы заўсёды чалавечы фактар. Але ну гэта не тое, што так сістэматычна назапашваецца, Таму што гэта канкрэтна ўжо нешта, што рэгулюецца. А па-другое, што няма нейкай сувязі, я прынамсі не знайшла, што вось гармон у курыным мясе, якія засталіся там ад уколаў гармона для курыцы, яны ўплываюць на затрымку развіцця ў там дзяцей падлеткаў. Ну, пра гэта можна, канешне, спекуляваць, маніпуляваць, што о, а можа нешта засталася, але гэта не сістэмная з'ява, якой трэба баяцца. Што калі вы будзеце есці там мяса, гэта назапасіцца. Ну, гэта хутчэй як вось выпадкі асобныя, якія могуць быць, але не сістэмная з'ява. Калі вы вельмі баіцеся нават гэтых выпадковых рэчаў, няма ніякай праблемы не спажываць курынае мяса ўвогуле. Усе практычна дыетолагі і асацыяцыі дыетолагаў згодны, што ёсць варыянты мець збалансаваную здаровую дыету і не спажываць мяса. Таму вось можна і перайсці на вегетарыянскую або веганскую дыету, калі занадта хвалюе гэта пытанне. Сябры, дзякуй тым, хто даглядзеў да канца. Пакідайце, калі ласка, каментары, пішыце свае меркаванні, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на наш канал і да сустрэчы. Да пабачэння.